Добрый день, я вучень 8 А класса Бабинецкой сярэдняй школы Куніцкі Святаяр. Сегодня я хочу вам представить свой проект «Адраджэнне технологии вырабу слуцких поясов». Для вырабу пояса мне спатрэбіліся наступныя прылады і матэрыялы. Дошачкі. У мяне 10 штук. Па форме дошачкі квадратныя. Памер іх можа змяняцца ад 50 до 70 мм. Яны маюць 4 круглых адтуліны дыяметрам 3-5 мм па краях. Лепш рабіць іх з пластыка, каб дошачкі лёгка рухались па нітках. Кожная адтуліна пазначаецца літарамі А, Б, В, Г. У дошачкі ёсць асабовая і сподняя страна. Шырына поясу залежыць ад колькасці дошачак. Ніткі. Яны патрэбны для асновы і чаўнака. Аснова – гэта падоўжныя ніткі, прапушчаныя праз дошачкі. Уточная нітка – папярочная, якая пераплятаецца з ніткамі асновы па гарызанталі у шахматным парадку. Уточная нітка намотваецца на чаўнок. У мяне ён зроблены са шчыльнага кардону. Нажніцы. Сантыметровая стужка. Вялікая шпілька для фіксацыі дошачак. Я выкарыстаў спіцу і рэзінку. Схема запраўкі нітак асновы або заправачны малюнак. Для зручнасці я намаляваў яго каляровымі алоўкамі. Колькасць нітак кожнага колеру лічыцца па схеме. Па вертыкалі гэта адтуліны ў дошачках А, Б, В, Г. Па гарызанталі колькасць дошачак. У кожную дошачку запраўляем 4 ніткі па схеме. У маім выпадку мне трэба 6 чырвоных нітак, 8 зялёных і 26 белых. Запраўка нітак бывае верхняя і ніжняя. Працэс вырабу тканых паясоў складаецца з некалькіх этапаў. Складанне заправачнай схемы, разлік даўжыні нітак, снаванне. Запраўка нітак у дошачкі. Ткацтва. Афармленне канцоў пояса. Снаванне – гэта працэс падрыхтоўкі нітак асновы. У хатніх умовах адмяраць ніткі можна пры дапамозе стала. Даўжыня ніткі асновы разлічваецца па наступнай формуле. Даўжыня гатовага пояса плюс 15-20% на ўсадку, плюс 30-40 см на канцы пояса. Я вырашыў ткаць пояс 1,5 метра. Таму бяру ніткі па 2 метра 10 сантиметров. Запраўка нітак у дошачкі. Прасоўваем у кожную адтуліну дошачкі па адной ніткі асновы. Гэта значыць у кожную дошачку па 4 ніткі і завязваем вузлом. Вузельчыкі з ніткамі на дошачках раўнамерна падцягваем, раўняем, звязваем вузлом. Дошачкі накладваем адна на другую калодай, не перагортваючы. І замацоўваем спіцай. Пры ткацтве ніткі павінны быць заўсёды ў нацягнутым становішчы. Для гэтага аснову трэба замацаваць да любога нерухомага прадмета. У нас гэта дзвярная ручка. А супрацьлеглыя канцы прывязаць да свайго пояса. Атрымоўваецца мініятурны ткацкі станок. Аснову трэба нацягнуць, як бы расчасаць яе дошачкамі. На гэтым падрыхтоўчы этап завершаны. Можна прыступаць да ткацтва. Выраб паясоў на дошачках спалучае ў сябе элементы віцця і ткацтва. Кожны паварот дошачак утварае на паверхні пояса малюнак. Паміж ніткамі, запраўленымі ў верхнія і ніжнія адтуліны,
Утвараецца клінападобная адтуліна – зеў. Пракладваем чаўнаком уточную нітку ў адзін бок. Шчыльна яе падцягваем, каб край пояса быў роўным, і пастукваючы прабіваем уточную нітку рукой. Можна лінейкай, для шчыльнасці пляцення. Дошачкі ўсе разам паварочваем у кірунку да сябе на 90 градусаў. Утварыўся новы зеў. Зноў пракладваем уточную нітку чаўнаком у супрацьлеглы бок. Абавязкова яе падцягваем і прабіваем як мага шчыльней. Паварочваем дошачкі ўсе разам на 90 градусаў да сябе, утвараючы новы зеў. І зноў пракладваем чаўнаком уточную нітку ў супрацьлеглы бок. Калі мы павернем дошачкі 4 разы, будзе скончаны адзін цыкл. Дошачкі павярнуліся на 360 градусаў і прынялі ранейшае становішча. Вытканы першы рапорт узору. Гэтая частка будзе паўтарацца шмат разоў. Каб спыніць закручванне нітак асновы, трэба павярнуць дошачкі ў адваротны бок, у кірунку ад сябе. Пры гэтым узор таксама мяняе свой кірунак. Я ткаў 4 разы на сябе і 4 разы ад сябе. Працэс ткацтва працягваем да завяршэння работы. Гатовае палатно пояса трэба адпрасаваць. Канцы паясоў звычайна упрыгожваліся махрамі або разнастайнымі па форме кісцямі.